5 гадоў таму беларусы выйшлі на вуліцы, каб абараніць свае галасы на выбарах і паказаць адзінства. І гэта назаўжды нас змяніла. Мы убачылі, колькі нас. Сотні тысяч людзей па ўсёй краіне запоўнілі плошчы і вуліцы гарадоў. Гэта было прыгожа, годна і страшна для ўлады. Але тую хвалю салідарнасці ўжо немагчыма было спыніць. З'явіліся дваравыя чаты, і суседзі нарэшце пазнаёміліся адзін з адным. На матчах раздавалі ваду і прыбіралі за сабой смецце. Ля сцен акрэсціна дзяжурылі валанцёры, каб дапамагаць родным затрыманых і сустракаць тых, каго выпускалі пасля сутак. Аказвалі медыцынскую дапамогу, кармілі, адвозілі дадому. І, нягледзячы на жахі рэпрэсій, беларусы не здаваліся. Беларус, беларусу, беларус. Невыпадкова з'явіўся гэты выраз. І гэтае пачуццё пляча адчуваецца і цяпер. Нам часта падаецца, што барацьба з рэжымам патрабуе ад нас вялікіх справаў. Але ж можна рабіць і простыя рэчы. Дапамагаць сем'ям палізняволеных. Зараз у Беларусі больш за 1100 чалавек знаходзяцца за кратамі. І нават добрае слова для іх родных – гэта ўжо вельмі многа. Гэта дорыць тысячам людзей падтрымку. Ствараць сваё, няхай гэта будзе літаратура, музыка, кінафільм, ютуб-канал ці мастацкая выстава. Творчасць – гэта голас свабоды, яго нельга задушыць. Быць бачным адзін для аднаго. Ведаць, што ў якой бы краіне ты не апынуўся, там ёсць свае, беларусы. А значыць, побач з табой сяброўства і дапамога. Кожная суполка ці фонд, арганізацыя альбо медыя – гэта годныя справы дзеля перамен. Палічыце, колькі важных ініцыятыў з'явілася менавіта пасля 2020 году. І паўсюль гэта падтрымка беларусаў. Хтосьці скажа, што прайшло 5 гадоў, мы прайгралі. Але гэта не так. Хіба можна прайграць, калі вашыя каштоўнасці застаюцца нязменнымі? Няўжо нашыя мэты і мары пра свабодную Беларусь зніклі? Вядома, не. Я упэўнена ў гэтым. Бо менавіта вы ў асабістых размовах распавядаеце мне, колькі ў вас надзеі, і дзеліцеся тым, як кожны дзень дапамагаеце адзін аднаму. Я чую і крытыку, і шмат парад, як перамагчы дыктатуру. І гэта значыць, што вам балюча. Бо калі было ўсё роўна, то не было б спрэчак і дыскусій, бо абыякавасць нараджае толькі маўчанне. І я, як і вы, хачу, каб доўгачаканыя змены наступілі як мага хутчэй. Але, як і ў 2020 годзе, без вашай падтрымкі, вашай салідарнасці, гэта цяжка зрабіць. Дык давайце чуць адзін аднаго, дбаць адзін пра аднаго і працягваць пачатае. Бо пакуль мы верым і можам, мы абавязкова пераможам.